Хвала Христу! Меня зовут Андрей, я салезянский аніматор у Смаргоні. І сёння мне выпала магчымасць распавесці вам словка. Аднойчы адзін чалавек, калі гуляў па вуліцы, сустрэў старыка, які сидзеў на краю дарогі. І тады ён падышоў да яго і спытаў: «Старык, чаму я, дужы, малады, не магу сабе знайсці працы? Моя жонка не робя ніякай працы па дому, моя дачка не можа знайсці сабе мужа. Таксама мой сын не может знайсці любой справы. Что мне рабіць, что ты мне параеш?» Тады старык ему отказал: «Я тебе параю только одно. По-першее, вернися домой. По-другое, возьми табличку и напиши на ёй: так будзе не заўсёды. И третье, повесь яе на бачнае месца, каб ты заўсёды гэта бачыў». Праз некаторы час жыццё чалавека наладзілася. Яго жонка пачала рабіць працу па дому. Ён знайшоў сам працу добрую. Яго сын знайшоў любую справу, а яго дачка знайшла мужа. І тады, калі ізноў ён гуляў па вуліцы, ён ізноў сустрэў гэтага старыка і кажа яму: «Ну што, старыкашка, бачыш, я дабіўся усяго, аб чым марыў. Што ты мне зараз параеш?» Тады старык яму спакойна адказаў: «Я тебе параю толькі адно. Не здымай гэтай таблічкі ніколі». Гэтым словкам я хацеў падкрэсліць, што зараз мы маем у зямным жыцці, гэта не важна. Важна толькі адно — сустрэча з нашым нябесным айцом. Таксама, як казала моя бабця, мы з сабою у рай не возьмем зямныя скарбы, ніякае золата, не срэбра, а толькі свае добрыя вучынкі. І таму зараз я прапаную памаліцца да нашага нябеснага Айца, як навучыў нас Езус Христос. В імя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штузенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Молись, помог христианам, Молись за нас. в имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. С Богом!